Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Мы і Біблія». Мір вам, паважаныя слухачы, у эфіры Сергей Брышцель. Тэма нашай сённяшняй размовы мае назву «Христос – каштоўнасць». Давайце разам прачытаем з першага паслання Пятра, 2 раздзелу, 7-8 верш. Дык вось, ён вам, вернікам, каштоўнасць, а тым, хто не веруе, камень, які адкінулі будаўнікі, але які зрабіўся галавою вугла, камень спатыкання і камень спакусы, на якім яны спатыкаюцца, не ўпакорваючыся словы, дзеля чаго яны і пакінуты. Чытаючы радкі, якія былі напісаныя амаль што 2000 гадоў назад, цікава знаходзіць думкі карысныя і сёння. Яны своеасаблівы вынік вышэйсказаных слоў апостала. Спачатку раздзелу знакаміты вучань Хрыста заклікаў нас казаць «не» старому грахоўнаму жыццю і «так» новаму. Усё гэта магчыма дзякуючы дабрыні Бога. Пётр маляваў перад сваімі чытачамі і слухачамі вобраз жывога каменя. З ім ён параўноўваў Хрыста. Аднак і вучні таксама жывыя камяні. Камяні ад камяня. Больш таго, мы ўсе будуем жывы дом. Гутарка пра сэрца. Усё гэта нараджае жывы плён, тое асаблівае святло, якім можна назваць наша хрысціянскае жыццё. Але мы з вамі чуем галоўнае – словы веры. Ён, гэта значыць Христос – каштоўнасць. Давайце пачнем нашу гутарку з зразумелай карціны. Не цяжка сабе ўявіць восень. Выйдзеце на вуліцу ці паглядзіце ў акно. Кожны з нас можа бачыць будынкі, з труб якіх ідзе дым. Неважна, ці гарыць у вокнах святло, ці не, мы ведаем, там ёсць жыццё. Вось толькі, каб зразумець, як жывуць людзі, нам неабходна пазнаёміцца з гаспадарамі, пагутарыць з імі. Мы назіраем адно за адным. Жыццё ідзе сваім парадкам, у кагосьці б'е ключом. Мітусня, ідзе дым, але што кожны з нас уяўляе ўсярэдзіне? Галоўнае слова ў адказе на гэта пытанне недастатак, ні праца, ні сямейнае становішча, ні колькасць дзяцей, ні наяўнасць свайго жылля, вера. Менавіта гэта слова дапаможа нам разабрацца ў словах Пятра. Аднак раней, калі ласка, падумайце над пытаннем, што сёння падзяляе людзей. На жаль, усё, што заўгодна. Адна з самых галоўных праблем сучаснага грамадства – эгаізм. Мы чуем і бачым, як выкарыстоўваюцца на справе займеннікі. Я, мне, маё. Людзі думаюць толькі пра сябе, а таму па розных берагах апыняюцца мужчыны і жанчыны, маладыя і старыя, адукаваныя і невукі, разумныя і неразумныя, выгадаваныя і некультурныя, веруючы ў Бога і атэісты. Як мы глядзім на такія абставіны? Хтосьці са знакам плюс, адразу відаць, хто наш, а хто не. Хтосьці са знакам мінус. Любыя незлагадзі – гэта заўсёды бяда. Калісьці Александр Салжаніцын пісаў «І планета стала нам малая, і ў любым падзеле мы суседзі. Мы падзеленыя ў поглядах, але не можам застацца адны і не сустракацца з іншымі людзьмі, прыхільнікамі і супернікамі». Ёсць натуральныя прычыны для падзелу – бытавыя, сацыяльныя, культурныя. Ёсць самабытныя – мы самі іх прыдумалі, пабудавалі сцены. Вузкасць нашага мышлення ці няслушнае ўяўленне узвялі гару з перашкод на шляху да іншага чалавека. Але ёсць яшчэ адзін чыннік – біблейскі. Святое Пісанне сапраўды падзяляе людзей на два лагеры. Тых, для каго Бог і яго слова ў цэнтры,
і тых, для каго ў цэнтры чалавек і ягоныя жаданні. Біблейская пазіцыя першая. Яна радыкальная, непрымірымая, няма месца для гандлю. Яе можна сфармуляваць так. Запаведзі Божыя абскарджанню не падлягаюць. Вядома, некаторыя хрысціяне прадпрымаюць спробы змягчыць альбо асучасніць Божыя выразныя наказы. З аднаго боку, мы не кажам катэгарычнае «не» грэху. З іншага боку, не гаворыцца і так катэгарычнае «так» праведнасці. Мы ствараем штосьці іншае. Біблія заве гэта зменлівасцю і цёплым хрысціянствам. Пётр нагадвае, каштоўнасць адна. І гэта Христос. І па словах апостала менавіта Ісус нас і падзяляе. З яго імем злучаны выбар і далейшы лёс чалавека. Паслухайце, якія супрацьлегласці гучаць у прачытаным тэксце. Вернікі і нявернікі, каштоўнасць і камень, паслухмянства і непаслушэнства. Пётр падзяляе. Ёсць вы і яны. Для вас Христос – каштоўнасць, для іх проста камень. Яны не падпарадковваюцца слову, таму спатыкаюцца і пакінутыя Богам. Вы насупраць паслухмяны яму. Апостал спрабуе выразна данесці думку, што праблема не ў Бога, яна ў нас. Пагадзіцеся, Пётр малюе перад намі карціну дыяметральна процілеглых поглядаў, за якімі стаіць асабістае, уласнае рашэнне чалавека. У гэтым пасланні праз дзесяцігоддзі Пётр аднаўляе сваё спавяданне веры. Ён ужо рабіў гэта перад першасвятарамі. Мы чытаем у дзеях у 4 раздзеле. Няма іншага імя пад небам, дадзенага чалавекам, якім належала б нам выратавацца. Атрымліваецца, што самае каштоўнае, што Бог прапануе нам сёння, гэта сябе. Ісус – каштоўнасць. Калі я думаю пра Хрыста і пра ягоныя справы, і маё сэрца перапаўняе падзяка. Яго літасці немагчыма злічыць. Яны як незлічоная колькасць пясчынак на дне акіяна. Мае грэхі незлічоныя, яны ператварыліся ў горы, якія без мілаты не пераадолець. Але ў Бога ёсць для мяне дараванне. Я сёння магу падысці да крыжа і ўхапіцца за яго. Але ці разумею я, што сёння гэта адзінае выйсце, лепшае выратаванне ад бяды. Каб разумець Хрыста, трэба прыймаць тое, што Ён дае. У адкрыцці мы чытаем словы Господа. «Раю табе купіць у мяне золата вагнём ачышчанае, каб табе разбагацець, і белую вопратку, каб апрануцца, і каб не відзён быў сорам галізны тваёй, і масцю памач вочы твае, каб бачыць». Чаму Христос – каштоўнасць? Таму што толькі ў Яго праўдзівыя скарбы. У Яго адзежы праведнасці. Ён расплюшчвае вочы і дае магчымасць бачыць якасна. Акрамя таго, мы, напэўна, памятаем, што Пётр пісаў гэта пасланне людзям, якія пераносілі пакуты. А што трэба чалавеку ў такі перыяд часу? Надзея. Па-за Хрыстом яе не знайсці. Нам цяжка, і мы ідзем да Бога. Мы з ім шукаем адчыненыя дзверы магчымасцяў. Нельга ўвесь час жыць у турме, клетцы, патрэбна паветра ўнутранай свабоды. Усё гэта дае Христос. Як жа ўбачыць каштоўнасць таго, што сапраўды неацэнна? Як мець вочы веры? Як не страціць погляд веры? Як бачыць каштоўнасць веры? Як пераймаць біблейскім героям? Марыя сядзела ў ног Хрыста. Яна разумела, што адносіны з Ісусам даражэй любога служэння Яму. Чалавек ахвяраваў сваю святліцу Господу і вучням для здзяйснення велікоднай вячэры. Ён разумеў, што больш шчаслівы, хто дае Ісусу, чым атрымлівае ад Яго. Жанчына разбіла алавастравую пасудзіну з мірам, каб прыгатаваць цела Хрыста да пахавання. Яна разумела, што служэнне Господу здзяйсняецца па сіле і магчымасцяў. Іосіф з Арымафеі увайшоў да Пілата і прасіў цела раскрыжаванага Хрыста, а таксама ён прыгатаваў новую магілу для пахавання. Гэты чалавек разумеў, што
вучнёўства павінна быць відавочным і ахвярным. Сотнік поруч крыжа прамовіў: сапраўды, ён быў сын Божы. Сёння мы скажам: чаму быў? Ёсць. Погляд веры не зблытаеш ні з чым, бо чалавек, які мае яго, бачыць у Хрысце каштоўнасць. Усё гэта ў разуменні і выкананні слоў. Такім чынам, вера ад слухання, а слуханне ад Слова Божага. Вера шукае Пісання і не выпускае яго з рук. Няхай жа і ваш голас веры гучыць сёння ад сэрца. Для мяне Христос – сапраўдная каштоўнасць. По-прежнему ищешь свой дом, сможешь найти ты его неизвестно, если тепло, ночью в холоде зло. Вовсе не тщетно надежду имеем, Бог наш Отец свою милость дает. Все, что имею, продам не жалея, Божье богатство дороже всего. Вовсе не тщетно надежду имеем, Бог наш Отец свою милость дает. Все, что имею, продам не жалея, Божье богатство дороже всего. Поле цветок свой бутон раскрывает, солнце стремится скорее достать, но уже ветер его поджидает, рвет и кидает на землю опять. Сколько вопросов мы в жизни имеем, и на любой ли вопрос есть ответ. Как же немного нам жизни открылось, только Творец знает каждый секрет. Вовсе не тщетно надежду имеем, Бог наш Отец свою милость дает. Все, что имею, продам не жалея, Божье богатство дороже всего. Вовсе не тщетно надежду имеем, Бог наш Отец свою милость дает. Все, что имею, продам не жалея, Божье богатство дороже всего. Все им дается по милости даром, Он на кресте все грехи оплатил и драгоценною кровью очистив путь в небеса тем, кто верит, открыл. Вовсе не тщетно надежду имеем, Бог наш Отец свою милость дает. Все, что имею, продам не жалея, Божье богатство дороже всего. Вовсе не тщетно надежду имеем, Бог наш Отец свою милость дает. Все, что имею, продам не жалея, Божье богатство дороже всего. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.